Вітаю вас! На календарі нядзеля 12 чэрвеня. У эфіры тэлеканала «Віцебск» вялікія нядзельныя навіны. Праграма «7 дзён». Чым жыла вобласць на працягу адыходзячага тыдня, раскажуць нашы карэспандэнты і я, Юлія Устінова. І вось галоўныя тэмы выпуску. 15 прадпрыемстваў-экспарцёраў Віцебскай вобласці прынялі ўдзел у трэцім форуме рэгіёнаў Беларусі і Расіі і заключылі кантракты на суму больш за 1 мільярд расійскіх рублёў. Першыя вынікі дзелавой сустрэчы. Телерадиокомпания «Витебск» и телерадиовяшчальная организация Союзной державы подписали погоднение об супрацоўніцтве ў галіне обмену информацией. Витебские тележурналисты стали удзельнікамі першага фестывалю рэгіянальнага тэлебачання Беларусі і Расіі. Менш за 2 тыдні засталося да важнейшай палітычнай падзеі краіны – 5-га ўсебеларускага народнага сходу. Віцебская вобласць дэлегуе 350 чалавек. Удзельнікі народнага веча падводзяць вынікі мінулага пяцігоддзя і абмяркоўваюць планы развіцця краіны і грамадства на наступныя 5 год. Беларуска-расійскае супрацоўніцтва мацнее і пашыраецца. Гэта яшчэ раз пацвердзіў трэці рэгіянальны форум Беларусі і Расіі, які завяршыў сваю работу ў Мінску. 15 прадпрыемстваў-экспарцёраў Віцебскай вобласці прынялі ўдзел у сустрэчы і заключылі кантракты на суму больш за 1 мільярд расійскіх рублёў. Прадзвінскія вытворцы мелі магчымасць сустрэцца з расійскімі партнёрамі, абмеркаваць умовы далейшага супрацоўніцтва. Так, Верхнядзвінскі масласырзавод падпісаў адразу 3 новыя кантракты з расійскімі рэгіёнамі. З намі на сувязі начальнік аддзела збыту і забеспячэння прадпрыемства Святлана Цыра. В рамках третьего форума регионов Беларуси и России заключили 3 договора для поставки нашей продукции. Предприятие «Нурлан», Ханты-Мансийский автономный округ. Это ИП «Женах», это Санкт-Петербург, но поставляться продукция наша будет в город Якутск. И ООО «Скоморошка», город Кемерово. Они будут приобретать у нас сыворотку сухую, деминерализованную. Мы работали с этими регионами. Это новые контракты. Это будет увеличение объема поставок. Доля экспорту на расійскі рынок Верхнядзвінскага масласырзавода складае 70%. У асноўным прадпрыемства пастаўляе ў краіну-суседку сыроватку сухую, сыры і масла. Гандлёва-эканамічныя сувязі Віцебскай вобласці з расійскімі рэгіёнамі устойлівыя. Сярэднегадавы аб'ём тавараабароту на працягу апошніх 5 гадоў складае каля 4,5 мільярдаў рублёў. Сучасныя распрацоўкі ў сельгастэхніцы і інавацыйныя тэхналогіі перапрацоўкі і захоўвання прадукцыі прадставілі прадпрыемствы Віцебскай вобласці на выставе «Белагра-2016», якая праходзіла ў Мінску. Віцебскі маторарамонтны завод прэзентаваў камбінаваны пасяўны агрэгат у складзе шчэпкі. Гэта тэхніка асвоена па праграме імпартазамяшчэння. 80% камплектуючых уласнай вытворчасці. Шырокі спектр прадуктаў харчавання прадставілі бройлерная птушка фабрыкі рэгіёну. Аршанскі мясакамбінат прывёз на выставу навінкі дзіцячага харчавання, новыя каўбасныя вырабы, мясныя паўфабрыкаты і далікатэсы з мяса індыка. Выставы дэгустацыі прадставілі глыбоцкі і лепельскі малочна-кансервавыя камбінаты. Свае навінкі прэзентаваў і віцебскі кандытарскі камбінат «Віцьба». Больш за 30 прадпрыемстваў нашай вобласці сталі ўдзельнікамі «Белагра-2016». Вырабы віцебскіх вытворцаў карысталіся папулярнасцю сярод наведвальнікаў агравыставы. Телерадиокомпания «Витебск» прыняла ўдзел у першым фестывале рэгіянальных тэлекампаній Беларусі і Расіі «Вобраз часу». Прадстаўнічы форум сабраў у Мінску журналістаў з 16 рэгіёнаў саюзнай дзяржавы. Праграма 3 фестывальных дзён прадугледжвала ўдзел у мерапрыемствах трэцяга форуму рэгіёнаў Беларусі і Расіі, правядзенне творчых тэлемайстэрняў, наведванне знакавых для абодвух народаў месцаў. Вынікам журналісцкага форуму стала ўмацаванне беларуска-расійскага супрацоўніцтва ў інфармацыйнай сферы. Нашы карэспандэнты падрабязней. 27 телекомпаний 16 областей Беларуси и России стали удзельниками первого фестиваля региональных телекомпаний «Вобраз часу». Этот проект – новая творчая пляцоўка для плённага супрацоўніцтва региональных СМИ обеих краин. Порой мы, наверное, может быть, не так широко и так много знаем о жизни друг друга, а такая потребность в таких информационных контактах, которые, в свою очередь, проецируются на контакты человеческие, на контакты между предприятиями, субъектами экономики, субъектами социальной сферы, она, безусловно, есть, и она очень-очень большая.
Форум стартаваў у абноўленым музеі гісторыі Вялікай Адчыннай вайны. На плошчы больш за 3000 квадратных метраў сабрана звыш 8000 унікальных экспанатаў. У афармленні сучасныя мультымедыйныя тэхналогіі. На плазменных экранах унікальныя кадры кінахронікі. Тут уся гісторыя Вялікай Адчыннай вайны, агульная гісторыя нашых краін. Память о войне – это наша великая общая история. Это та память о подвиге наших предков, которую мы обязаны сохранить и донести до наших потомков. Все мы, потому что это касается всех нас, это один из тех фундаментов, из тех кирпичиков нашего братства и нашей дружбы. Белтэлерадыёкампанія прымала ўдзельнікаў фестывалю ў новым здымачным павільёне. Дарэчы, як азначыў генеральны прадзюсар Кірыл Казакоў, падобных студый ва ўсходняй Еўропе няма. Гэта сапраўдны тэхнічны прарыў. Тут жа адбылася прэзентацыя новага дзяржаўнага тэлеканала «Беларусь-4». 17 гадзін у суткі размова ідзе пра падзеі, якімі жывуць рэгіёны. Я не открою секрета, если скажу, что все мы, наверное, хотим посмотреть на то, что произошло на соседней улице, чем смотреть на то, что произошло в Минске, особенно живя в регионе. Поэтому все интересные проекты делаются прежде всего информационными сотрудниками, которые рассказывают о жизни. Но мы очень много заказываем в наших телерадиокомпаниях программ, которые идут на всех остальных каналах, в зависимости от их нишевой аудитории. Например, я не знаю, Витебск у нас делает отличное шоу «Вечерний Витебск» в прямом эфире каждый день. Мне кажется, здоровская программа. Конечно, можно называть это «Вечерним Ургантом» по Витебску, но на самом деле это просто «Вечерний Витебск». Хорошая, классная программа, час прямого эфира. Очень приятно, что федеральные каналы думают не только, как себя продвинуть, но и помогают региональным телеканалам. Мне кажется, что сейчас это очень важно, потому что когда регионалы имеют возможность не только информационные программы делать, но и собственный контент показывать на таком уровне, это, мне кажется, заслуживает внимания и уважения со стороны ваших коллег. У рамках фестывалю прошел конкурс региональных телепроектов, на якім было представлено больше за 50 работ. У наступным годзе их чакаюць значно больше. Сегодня мы закладываем первые кирпичики, чтобы каждый год региональные телекомпании Беларуси и России представляли новые и новые интересные проекты о том, как сегодня развивается многогранное сотрудничество Беларуси и России. Сколь много интересного дает нам время, и нельзя ничего упустить. Нужно все успеть снять, показать в эфир, и все это во благо развития братских отношений Беларуси и России, масштабного сотрудничества регионов с Республикой Беларусь. Фестываль рэгіянальных тэлекампаній – гэта выдатная пляцоўка для дыялогу двух братэрскіх народаў. Ён стане штогадовым, будзе па чарзе праводзіцца ў Беларусі і Расіі. Наступны форум прымуць нашы суседзі. Ганна Рустикова, Сергей Котаў, навіны, Мінск. Телерадиокомпания «Витебск» и телерадиовяшчальная организация «Союзные державы» подписали погоднение об супрацоўніцтве у галіне обмену информацией. Адпаведная дамоўленасць дасягнута на форуме рэгіёнаў. Сумесная работа прадугледжвае обмен знаковыми проектами. Например, Витебская телерадиокомпания зацікавілася серыяй документальных фильмов «Символы эпохи» и циклом гістарычна-пазнавальных программ «Энциклопедия Першай сусветнай». Гэтыя проекты можно будзе ўбачыць на телеканалах «Беларусь-4» и «Витебск». У сваю чаргу витебскія тележурналісты прапануюць расіянам свае найбольш цікавыя праграмы. Акрамя таго, телерадиокомпания «Витебск» прыме ўдзел у галоўным праекце телерадиовяшчальнай арганізацыі «Союзной державы», які стартаваў под назвай «Региональное вяшчанне». Телеканал ТРО, главное СМИ союзного государства, будет предоставлять свою площадку, свою платформу для региональных телекомпаний. Первый день, и это будет целый день. Первый день мы провели день Уфы на телеканале ТРО. Сейчас будет Астрахань, потом будет Могилев 3 или 4 июля, мы определимся. Естественно, святой для меня день, 22 июня, будет полностью посвящен телекомпании из Бреста. Дальше будет у нас Грозный, Смоленск, Вологда. И дальше, и дальше, и дальше мы будем предоставлять нашу площадку. А так и должно быть. Для этого и создано союзное телевидение, для того, чтобы регионам России и Белоруссии предоставлять свой эфир. Витебск на канале «Союзной державы» будзе прадстаўлены падчас правядзення фестывалю «Славянскі базар». А гэта значыць, падзеі Дня Союзной державы, які традыцыйна праводзіцца на міжнародным форуме мастацтваў, стануць здабыткам 65-мільённай аўдыторыі тэлегледачоў Беларусі і Расіі.
Крыху менш за 2 тыдні засталося да важнейшай палітычнай падзеі краіны – 5-го ўсебеларускага народнага сходу. У рэгіёнах ідзе актыўная падрыхтоўка да народнага веча. Віцебская вобласць дэлегуе 350 чалавек. Самая вялікая па колькасці дэлегацыя ад абласнога цэнтра – больш за 100 удзельнікаў. Прадстаўнікі Віцебска сабраліся на гарадскім сходзе, каб падвесці вынікі і абмеркаваць галоўныя задачы на будучае пяцігоддзе. Падрабязнасці у Віктара Праліча. У зале Витебского гарвыканкама собраліся тыя, хто прадставіць абласны цэнтр на 5-м усебеларускім народным сходзе. 109 чалавек. Прадстаўнікі прамысловасці, адукацыі, медыцыны, гандлю і культуры, важнейшых сфер жыццядзейнасці горада. Яны прадставіць Витебск у цэлым і свае працоўныя калектывы ў прыватнасці. Одно дело депутатский корпус, городской исполнительный комитет. Другое дело, когда люди обращаются, наверное, я думаю, и к делегатам собрания, чтобы они какие-то вопросы осветили, какие-то вопросы подняли, и для того, чтобы решать. Першым вырашыць, з чым ехаць на 5-е народнае веча, падвялі вынікі развіцця 2010-2015 гадоў. Прамыслоўцы горада павялічылі выпуск прадукцыі ў 1,5 раза, колькасць гандлёвых кропак узрасла ўдвая, насельніцтва Віцебска стала болей на цэлы райцэнтр, на 20 000 чалавек. Отстает сегодня инфраструктура новых микрорайонов, в частности, вот микрорайон Билева, микрорайон Медцентр. Не хватает детских садиков, не хватает сегодня средних школ. Вот. Постепенно подтягиваем торговлю, ну и ряд других вопросов, которые требуют сегодня решения. Вот те задачи, которые я, как руководитель города, вижу, которые нам необходимо решать в будущем году. Працаваць яшчэ безумоўна ёсць над чым. Для Олега Шымченка, дырэктара завода запасных частак, галоўнае пытанне развіццё прамысловасці. На Віцебскім заводзе лічаць будучае трактарабудаванне Беларусі за вытворчасцю энерганасычаных машын. До 2030 года прадпрыемства плануе павялічыць аб'ём выпуску запасных частак да іх на 70%. Мы осваиваем продукцию, которая идет на энергонасыщенные машины. Это самая главная задача. А также диверсификация нашей продукции, диверсификация наших рынков сбыта. Услышанное там, значит, будет донесено работникам предприятия, значит, будут оценены наши возможности, которые мы сейчас имеем, наши мощности, наши перспективы и поставлены задачи на будущий период. 5-й усебеларускі народны сход пройдзе ў Мінску. Важнейшая палітычная падзея запланавана на 22 і 23 чэрвеня. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Сярод удзельнікаў 5-го ўсебеларускага народнага сходу і работнікі культурнай сферы. Гэтай галіне ў год культуры асаблівая ўвага. А яшчэ такія абставіны прымушаюць удвая адчуваць сваю адказнасць, падкрэслівае дырэктар Віцебскай абласной філармоніі Алена Падаляк. Яна ўжо ў 3-й раз будзе ўдзельнічаць у народным сходзе і ёй ёсць чым падзяліцца. У філармоніі праводзіцца больш за 500 канцэртаў у год уласнымі творчымі сіламі і запрошанымі артыстамі. Створана 20 арыгінальных праграм для розных слухачоў. І гэта толькі адзін з накірункаў асноўнай дзейнасці установы. Мы, люди, которые работают в отрасли культуры, сегодня все больше задумываемся о том, каково место культуры в обществе. Что сегодня нужно еще сделать, чтобы нам не утратить себя в будущем. Ведь национальное самосознание – это то, что нас оставляет самими собой в эпоху глобализации, когда стираются грани, когда все меньше отличий, различий, а все больше общего. И поэтому мы много сегодня работаем с талантливой молодежью для того, чтобы сохранить нашу исполнительскую школу, которая известна во всем мире. Мы сегодня стараемся больше говорить о национальном искусстве, пропагандируя наши программы с участием ансамбля «Толока», солистов филармонии и для разной публики, особенно для детей и школьного возраста. Это, конечно, и в дальнейшем место филармонии в культурном пространстве города, потому что Витебск необычный город со своими традициями, в том числе и академической музыки, и симфоническими. Што яшчэ будзе адметнага ў культурным жыцці Віцебшчыны сёлета? Па-першае, гэта правядзенне 25-го юбілейнага міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. Святкаванне 90-годдзя нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа, а таксама 25-годдзя музея Марка Шагала і музея Героя Савецкага Саюза Міная Шмырова.
У ближайший час плануецца завяршыць рэстаўрацыйныя работы мемарыяльнага музея Віцебскага народнага мастацкага вучылішча па вуліцы Шагала. Нявыплата заработнай платы, адсутнасць вады і належнай інфраструктуры ў населеных пунктах. Асноўныя праблемы, якія ўздымалі жыхары вобласці падчас прамой тэлефоннай лініі з памочнікам прэзідэнта, галоўным інспектарам па Віцебскай вобласці Александром Пазняком. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. На жаль, гэта праблема многіх вёсак Віцебскага раёна. Прабурліць свідравіну за ўласныя сродкі людзі не могуць, таму вымушаны звяртацца па дапамогу да ўладаў. Грошы на гэта патрэбны немалыя, а сродкаў у бюджэце не хапае. А на контроль соответствующие структуры, конечно, возьмут. Вашу проблему в деревне любую, потому что это проблема однозначно. 3 гады таму згарэў дом, далі пакой у інтэрнаце і ці можна на льготных умовах атрымаць жыллё. Дайце магчымасць гандляваць сваёй прадукцыі на полацкім рынку. З такой просьбай звярнулася жыхарка Віцебска. Люди торгуют возле полоцкого рынка, стоят, так как мест на рынке нету. Вот такими вот вещами брушными, там, в общем, различными железками, тряпками. И сейчас стали гонять там, не разрешают торговать. Говорят, идите на рынок. Но на рынке мест нет. Торговлю давайте вести в нормальных цивилизованных условиях. Поэтому вам обязательно помогут и создадут условия для того, чтобы вы могли торговать под крышей, в нормальном месте, не на пыли, не среди машин, и чтобы вас не гоняли. Поэтому, уважаемый Валентин Иванович, вам помогут. Жыхар пасёлка Обаль Шумелінскага раёна паскардзіўся на нявыплату заработнай платы на керамічным заводзе. Запазычанасць на прадпрыемстве больш за 2 мільярды рублёў. Падобную сітуацыю спецыялісты тлумачаць мадэрнізацыяй, адсутнасцю ўласных абаротных сродкаў. В течение 2 недель вся зарплата, по крайней мере, дано такое поручение, оно будет проконтролировано. Работающим на заводе будет выплачено. У няпростай сітуацыі апынуліся і работнікі Кіма. Людзі звольніліся, так і не атрымаўшы зарплату за некалькі месяцаў. У нас много обращений с Кимом, которые стоят на контроле, но пока не будет продать здание, не поступит какие-то денежные средства, заработная плата не будет выплачена. Не лепшым чынам выглядае сітуацыя і ў аграпрамысловым комплексе. У гаспадарках месяцамі не выплачваюць заработную плату, паскардзіўся Віктор Рудзёнак з Міёрскага раёна. Кузнецову обеспечить недельный срок и письменно сообщить. Виктор Иосифович, мы вас услышали. Поручения даны. Ніводны зварот не застанецца па-за ўвагай. Па ўсіх пытаннях дадзены даручэнні. Іх выкананне ўзята на кантроль. Інна Кириенкова, Александра Прыстаўка, навіны Віцебск. Повысить эффективность выкарыстання паліва і добиться знижения сабекошту тепловой энергии. Гэта галоўнае пры падрыхтоўцы до новага ацяпляльнага сезона. На віцебскім прадпрыемстве кацельных і тепловых сетак сёлета упершыню вырашылі укараніць утылізатары тепловой энергии на котлах, якія працуюць на шчэпцы. З уласнай распрацоўкай віцяблян, якая не мае аналагаў у Беларусі, азнаёмілася Інна Кириенкова. Рэканструкцыя кацельнай «Пятый полк» на вуліцы Цітова ў Віцебску зараз нагадвае будаўнічую пляцоўку. Работы не спыняюцца ні на дзень. Замест котлоў на дровах устанавілі новыя беларускай вытворчасці, якія будуць працаваць на шчэпцы. Падобны вопыт ёсць. Аналагічная кацельная ў Лужысне добра зарэкамендавала сябе за 5 год працы. Сабекошт теплавой энергіі значна ніжэйшы. На гэты раз вырашылі пабудаваць кацельную яшчэ з большай эфектыўнасцю. Для гэтага распрацавалі і укаранілі утылізатары тепловой энергии. Это нам позволит повысить эффективность использования топлива путем того, что мы утилизируем тепловую энергию, содержащуюся в дымовых газах. Это дополнительно повышает эффективность использования топлива. Утилизаторы тепловой энергии разработаны нашим проектно-конструкторским отделом
и изготавливается тоже нашим предприятием самостоятельно. Агульны кошт аб'екта каля 17 мільярдаў рублёў, уласныя сродкі прадпрыемства. Мэтазгоднасць падобных укладанняў відавочная. Зніжэнне затрат і сабекошту цяпла. Кацельная «Пяты полк» забяспечвае цяплом у асноўны жылы фонд гэтага мікрараёна. І яе перавод на мясцовыя віды паліва цалкам абгрунтаваны. Тым больш, што праблем з забеспячэннем палівам няма. По выбору поставщика нами проводятся конкурсы, значит, где выбирается поставщик, готовый осуществлять поставку на наиболее выгодных для нас условиях. А вось малыя кацельні пераводзіць на мясцовыя віды паліва не спяшаюцца. Такіх на балансе прадпрыемства 13. Усе яны працуюць на прыродным газе ў аўтаматычным рэжыме. Дыстанцыйнае кіраванне з адзінага пульта. Мы можем управлять и задавать даже те параметры, которые нам необходимы при управлении. То есть возникают при работе различные ситуации, которые необходимо корректировать. И это возможно делать прямо здесь, отсюда, с места управления. Сёлета па вобласці неабходна давесці долю мясцовых відаў паліва ў агульным балансе да 70%. І перавод буйных цеплакрыніц на дровы, шчэпку і торф – працэс неабарачальны. Это котельная Подсвилья, это Глубокский район, там будет ставиться один котел 3 мегаватта. Значит, Аршанский район, это котельная Высокая, там будет происходить установка котла 2 мегаватта. Также будет происходить оптимизация схем теплоснабжения. То есть мы будем переключать и делать из 3 котельных одну. То есть это оптимизация будет, сокращение удельных норм. На замену тепловых сеток и реконструкцию котельню сёлета з абласнога бюджета выделяется 74 мільярды рублёў. Значная частка работ будет ажыццяўляцца за ўласныя сродкі прадпрыемству ЖКХ. Галоўнае – добиться снижения тепловых страт. Летась яны склалі 12,5%. Інна Кириенкова, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. 1 ліпеня ў Беларусі завяршаецца працэдура прыватызацыі жылля. Толькі ў Віцебску на сёння вырашылі перавесці жыллё ў разрад прыватнага каля 3000 жыхароў. Больш за 2000 квадратных метраў – гэта амаль палова жылфонду абласнога цэнтра, што падлягае прыватызацыі, пасля 1 ліпеня стане арэндным. Приватизация, она идет в рассрочку. Значит, при условии, что первый взнос это 10%, все остальное в рассрочку на 40 лет. Эти граждане, которые до 1 июля не смогли оформить нотариальный договор купли-продажи, их квартиры также будут переведены в разряд арендного жилья. Срок действия нашего решения 1 год. То есть в течение этого времени они будут, пока не дойдут до нотариуса, они будут платить арендную плату, потому что их квартиры также будут переведены в разряд арендного жилья. После того, как они оформят приватизацию у нотариуса, то уже арендная плата взиматься не будут, они будут собственниками этих квартир. За жыллё, якое набудзе статус арэнднага, штомесяц трэба будзе плаціць. Па падліках спецыялістаў сярэдняя арэндная плата за тыповую двушку складзе каля 150 тысяч рублёў, плюс аплата за камунальныя паслугі. У Віцебску прайшоў гарадскі суботнік. Прывесці ў парадак абласны цэнтр перад днём горада і фестывалем «Славянскі базар» выйшлі працоўныя калектывы установы адукацыі, медыцыны і культуры. Работнікі прадпрыемстваў горада працавалі на сваіх працоўных месцах і пералічылі грошы на спецыяльны рахунак. Заробленыя сродкі будуць накіраваны ў большасці на ўпрыгожванне Віцебска новымі малымі архітэктурнымі формамі. Часть средств, конкретно могу сказать, что будет направлена на оплату работ по созданию памятника Александру Невскому с витебской княжной Александрой, женой, и сыном Василием. На улице Марка Шагала будет открываться доска на доме 1 и открытие в целом улицы. Мы такую презентацию будем проводить 24 июня. Вот. Ну и ряд других таких вот композиций. Наводзіць глянец на вуліцах паўночна-беларускай сталіцы напярэдадні маштабных мерапрыемстваў стала ўжо добрай традыцыяй. Штогод да добрых спраў далучаюцца тысячы неабыякавых віцяблян. Нафтаперапрацоўчы завод «Нафтан» актыўна працягвае мадэрнізацыю вытворчасці. Да 2017 года прадпрыемства намерана значна павялічыць эфектыўнасць перапрацоўкі чорнага золата. Новыя тэхналогіі дазволяць павялічыць глыбіню перапрацоўкі сыравіны да 90%, дзякуючы устаноўцы запаволенага каксавання. Зараз ідзе яе будаўніцтва. Тэму працягне Віктор Праліч.
Рыгор Казак, наместник генерального директора нафтазавода «Нафтан», не без гонору рассказывая про новую установку по первичной перапрацоўцы нафты. Узвялі яе ўзамен старой, кошт сучасной установки каля $300 миллионов. Первую сыровину яна пачне перапрацоўваць уже ў канцы верасня, пачатку кастрычніка. Сейчас находится на стадии пусконаладочных работ. Здесь современная установка с минимальным количеством людей, с большим объемом автоматизации. Ну, мы будем говорить, будем смотреться на уровне мировых предприятий. Сёння беларускія нафтапрадукты карыстаюцца попытам у 40 краінах свету. Сусветная канкурэнцыя спрыяе дынамічнаму развіццю 50-гадовага прадпрыемства. Атрымліваць новую прадукцыю для экспарту дазволіць установка запаволенага коксавання. Па сутнасці, гэта асобны завод на заводзе. Завод полуглубокой переработки нефти, который будет состоять из 5 установок, которые будут одновременно пускаться и заниматься выработкой новой товарной продукции, дополнительных объемов дизельного топлива, коксового. И эти установки будут взаимосвязаны. Зараз узвядзенне гэтага буйнога аб'екта на завяршаючай стадыі. 73% інвестыцый ужо асвоены. Праект па паглыбленай перапрацоўцы нафты жыццёва неабходны. Ён дазволіць, кажучы простай мовай, зменшыць долю мазуты пасля перапрацоўкі нафты з 30% до 10%. Новые технологии существенно сокращают затраты электроэнергии, тепла и, соответственно, позволяют нам экономнее получать продукцию более с низкой стоимостью и получать качество, которое можно продать на внешних рынках. Модернизация працуе и на экологию. Сёння «Нафтан» уже досягнуў якасці Еўра-5 по бензину и дизельному паліву. Задача павялічыць колькасць гэтага продукта на рынку. Виктор Праліч, Ольга Масловская, Александр Петровецкий. Навіны Новополоцк. Усе гаспадаркі вобласці масава прыступілі да ўборкі траў першага ўкосу. Ужо скошана больш за 50 тысяч гектараў плошчаў, што складае 5-ю частку ад плана. Назапашана больш за 55 тысяч тонн кармавых адзінак пры заданні 700 тысяч тонн. Пры нарыхтоўцы кармоў аграрыі робяць стаўку менавіта на травы першага ўкосу. Іх уборку праводзяць у максімальна сціслыя тэрміны, каб назапасіць у дастатковай колькасці сена і сенажу. У Верхнядзвінскім раёне ў кожнай гаспадарцы стварылі механізаваныя атрады. Плануюць нарыхтаваць траў першага ўкосу не менш за палову ад агульнай колькасці кармоў. Як заўважыў па тэлефоне першы намеснік старшыні Верхнядзвінскага райвыканкама Уладзімір Быкаў, сёлета майская засуха знізіла ўраджайнасць травяністых кармоў. С первого коса собираемся заготовить 5550 тонн сена, 118 тысяч тонн сенажа, ну и 23 тысячи тонн силоса. Кроме этого у нас есть один полимерный пресс-подборщик, то есть на сегодня он с первых дней уже у нас работает, и планируем 500 тонн заготовить сенажа в полимерном рукаве. На сегодня мы уже 200 тонн заложили. Я думаю, что это мы как бы планы даже перевыполним, там 1000, а то и по 2000 мы заготовим в полимерном рукаве, потому что очень хороший корм, особенно для молодняка. Приступили к работе все 14 сельхозпредприятий. Кроме этого мы создали отряд, он у нас имеется на базе райагросервиса. И по заявкам он уже приступил к работе в первый день. Подключаем и мехотрад. Ну и плюс в мехотраде тоже еще готовим вторую кормоуборочную машину. Перад гаспадаркамі в области пастаўлена задача до 20 чэрвеня завяршыць уборку траў першага ўкосу. У Полацку прайшлі ўрачыстасці, прысвечаныя 150-годдзю ўтварэння мясцовага чыгуначнага вузла, лакаматыўнага дэпо, станцыі Пуці і станцыі Полацк. Наш карэспандэнт Святлана Макаева пабывала на свяце. Перон Полацкага вакзала святочны шматлюдны. Амаль усё, як тады ў 1866-м, калі прыбыў першы цягнік па новай чыгунцы Дзенабург-Полацк. З таго моманту пачалася гісторыя чыгуначных дарог на полацкай зямлі і новы этап развіцця горада. Сёння на полацкім чыгуначным вузле працуюць больш за 3000 чалавек. З вітальным словам да прысутных звярнуўся новы начальнік віцебскага аддзялення беларускай чыгункі Алексей Булкін. Хочу обратиться к ветеранам, внесшим неоценимый вклад в развитие Полоцкого железнодорожного узла, а также к тем, кто в настоящее время трудится в структурных подразделениях, к тем,
для кого железная дорога стала смыслом жизни. 150-годдзе адзначаюць структурныя прадпрыемствы полацкага вузла, лакаматыўнае дэпо, дыстанцыя пуці і станцыя Полацк. Ганаровы чыгуначнік Беларусі Мікалай Свішчоў узначаліў станцыю ў 1958 годзе і 31 год кіраваў калектывам. Времена были трудные, ручное обслуживание стрелок, народу было недостаточно. Ну, работали дружно, активно. Станцию я принял с ручным управлением стрелок, сигналов и оставил с электрической централизацией. Сёння станцыя Полацк – гэта сучаснае прадпрыемства, якое прымае пасажырскія і грузавыя паязды. Палачане першымі ў рэспубліцы ўвялі ў эксплуатацыю мікрапрацэсарную цэнтралізацыю стрэлак і сігналаў. Штодзень Полацкі вакзал адпраўляе до 2000 пассажиров. На сегодня одно из крупнейших предприятий. Оно отличается всегда порядком, дисциплиной, выполнением всех параметров, которые доводят до него Витебская железная дорога. Поэтому одни только слова благодарности сегодня можно сказать в адрес железнодорожников и их руководства. Працягваюць 150-гадовую гісторыю работнікі полацкага лакаматыўнага дэпо. Прадпрыемства займаецца тэхнічным абслугоўваннем і рамонтам лакаматываў і дызель-цягнікоў, забяспечвае пассажырскія і грузавыя перавозкі. Отличительной особенностью нашего депо является то, что в нашем депо имеется цех якорных обмоток, который производит якорные обмотки, ремонт электродвигателей всевозможных для электровозов, тепловозов, для всех депо белорусской железной дороги. Значны ўклад у развіццё чыгуначнай справы ўносіць калектыў Полацка дыстанцыі пуці. Работнікі абслугоўваюць амаль 500 кіламетраў галоўных і станцыйных пуцей, больш за 700 стрэлкавых пераводаў, пераездаў, мастоў, пуцеправодаў. Кіраўнікі 3 прадпрыемстваў юбіляраў атрымліваюць ганаровыя памятныя буклеты. Калектыў Полацкага чыгуначнага вузла з гонарам працягвае 150-гадовую гісторыю. Накіроўвае свой прафесіяналізм, веды на ўдасканаленне тэхналагічных працэсаў, на стварэнне зручных і бяспечных пасажырскіх і грузавых перавозак. Светлана Макаева, Леонид Табула, навіны Полацк. Сталіцу геаграфічную і фестывальную падчас міжнароднага форуму «Славянскі базар» звяжа дадатковы цягнік Мінск-Віцебск. Курсировать рейс будет с 12 по 21 липеня. График отправления и прибыцця сфарміраваны з улікам канцэртных праграм, запланаваных падчас юбілейнага форуму. Як паказвае практыка фэсту, экспрэс карыстаецца попытам. За мінулы год цягнік перавёз больш за 5000 гасцей фестывальнага Віцебска. Витебские хирурги упершыню перасадили донорскую рагавицу. Трансплантация прошла паспяхова. Пациентка рыхтуецца да выписки. Будынкі па вуліцы Шагала ў Віцебску упрыгожаць эскізы работ Малевіча. Мастакі-валанцёры пачалі афармляць фасад дома насупраць будучага музея гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча. Графіці вуліца – падарунак да дня горада. Пакуль адны балеюць футболам, другія гуляюць у бампербол. У горадзе набірае папулярнасць гульня, у якой кожны можа адчуць сябе мячом. Радаваць вока. Віцебскія хірургі ўпершыню перасадзілі донарскую рагавіцу. Аперацыю, якая лічыцца высокатэхналагічнай, зрабілі 38-гадовай жыхарцы Лепельскага раёна. Трансплантацыя прайшла паспяхова. Урачы Віцебскай абласной клінічнай бальніцы захавалі жанчыне вока. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Высокатэхналагічную аперацыю віцебскія хірургі зрабілі крыху больш за гадзіну. Донарскі матэрыял, дзякуючы рэспубліканскай службе трансплант-каардынацыі, аператыўна падабралі і даставілі з Гомельскай вобласці. Пацыентка звярнулася па дапамогу, калі пасля траўмы ў яе ўжо развілася гнойная язва рагавіцы з перфарацыяй. З-за позняга звароту да ўрачоў жанчына магла застацца без вока увогуле. Выратаваць яго дапамагла толькі аперацыя па перасадцы. Операция прошла успешно. В дальнейшем мы планируем развивать эти операции. Сейчас мы пока ее провели с органосохраняющей целью, то есть сохранить глаз как орган. Но надеемся, что будем проводить и с оптической целью, то есть с целью улучшения остроты зрения пациента. Подобные операции ў паўночным рэгіёне праводзіліся апошні раз у 60-70-х годах мінулага стагоддзя. Потым існавалі пэўныя юрыдычныя перашкоды. З прыняццем новага закона аб транспланталогіі хірургі атрымалі магчымасць ратаваць не толькі вока як орган, але і вяртаць з дапамогай донараў хворым людзям страчаны зрок.
У клініцы паспяхова функцыянуе абласны кансультатыўны цэнтр афтальмалагічнай дапамогі. Ён уключае ў сябе аддзяленне мікрахірургіі вока, кабінет экстраннай афтальмалагічнай дапамогі, кансультатыўна-дыагнастычны кабінет лазерной микрохирургии вока, глаукомный кабинет. Глаукому мы оперируем с использованием самых современных различных дренажных устройств, которые имплантируются в глаз пациента. А хирургия катаракты выполняется самым современным методом. Это метод факоэмульсификации катаракты. Имплантируются различные варианты линз в зависимости от желаний, возможностей пациента. Урачы больницы тесно супрацоўнічаюць с кафедрой офтальмологии Витебского державного медицинского университета. У кабинет экстренной офтальмологичной допомоги за год звернулися каля 6 тысяч хворых. Кафедра офтальмологии и офтальмология вообще очень высокий уровень, очень квалифицированные врачи с выше и повышенным знанием во всем, что они делают. Много патологий тут мы видим и лечим. Можно такое сказать, что это такая гордость, которая не везде встретится. У аддзяленні мікрахірургіі вока выконваецца комплекснае афтальмалагічнае абследаванне пацыентаў. Выкарыстоўваюцца сучасныя метады дыягностыкі і аператыўнага ўмяшальніцтва. Сделали операцию по замене хрусталика, все прошло безболезненно, нормально. И буквально, вот, ровно 5 суток, как я здесь вот, все выписывает. Врачам благодарны? Конечно, я говорю, изумительно. Отношения со стороны врачей очень хорошие. Штогод толькі ў аддзяленні мікрахірургіі вока спецыялісты праводзяць каля 7 тысяч мікрахірургічных і лазерных аперацый. У клініцы таксама праводзяць аперацыі па перасадцы ныркі і трансплантацыі аорты. У планах набыць новае сучаснае абсталяванне, якое яшчэ пашырыць спектр і якасць паслуг насельніцтву. Юлія Устінова, Леонид Табола, Навіны, Віцебск. Каля трэці дарослага насельніцтва Віцебскай вобласці звяртаецца ў паліклінікі дзяржаўнай стаматалагічнай службы. Пра новыя тэхналогіі ў аказанні тэрапеўтычнай, хірургічнай і артапедычнай дапамогі спецыялістамі абласной стаматалогіі ў матэрыяле Святланы Макаевай. Штодзённы прыём пацыентаў у абласной стаматалагічнай паліклініцы разлічаны на 1200 чалавек, а фактычна дапамога аказваецца яшчэ 500 пацыентам. Шырокі спектр паслуг, новыя тэхналогіі, сучаснае абсталяванне. Имплантанты – это эффективная реабилитация пациентов с отсутствием зубов. Помимо этого, как я уже сказал, пациенты хотят эстетику, красоту. Поэтому мы расширяем спектр, расширяем ассортимент эстетических вариантов конструкции. На вынік прыгожай усмешкі працуюць у цесным кантакце стаматолагі-артапеды, зубныя тэхнікі. Спецыялістамі хірургічнага аддзялення асвоена методыка выдалення зуба з аднамомантнай імплантацыі. Гэтаму паспрыяла набыццё унікальнага абсталявання. Впервые в Витебской области у нас был закуплен ультразвуковой пьезоскальпель, который позволяет удалять тяжелые зубы мудрости, проводить операции цистэктомии, ну и другие операции на костной ткани. В чем его прелесть? В том, что сокращаются сроки заживления, меньше осложнений, практически они сведены к нулю. Сейчас мы внедряем новые импланты, это VIP статуса с конусным соединением. Зуботехнічная лабараторія паліклінікі адна з самых магутных у рэспубліцы, аснашчана высокатэхналагічным абсталяваннем, што дазваляе выконваць розныя віды зуботехнічных работ, ад бюджетных до VIP. Мы собираемся внедрить безметалловую, так сказать, прессованную керамику. Уже буквально в августе месяце у нас есть предварительная договоренность с немецкими коллегами, которые на базе нашей поликлиники проведут мастер-классы. Повышению квалификации специалистов спрыяе удзел у міжнародных канферэнцыях, кангрэсах. Команда профессионалов на чале с выдатнікам аховы здароўя Республики Беларусь Василем Варгановым, які уже 30 год узначальвае абласную стаматалогію, накіроўвае свой патэнцыял на ўкараненне ўсяго перадавога і для аказання комплекснай дапамогі усім жыхарам вобласці. Вядзецца реконструкция шэрагу раённых стоматологичных поликлиник. В настоящее время строится стоматологическое отделение очень хорошее в Докшицах. Ремонт идет стоматологическое отделение в Бешенковичах.
Ну и вот проектная документация закончена, изыском средства для ремонта Шарковщинской районной стоматологической поликлиники. У верасні бягучага года спецыялісты абласной паліклінікі прыступяць да ўкаранення яшчэ адной сучаснай тэхналогіі безметалавай керамікі. Светлана Макаева, Сергей Котаў, навіны Віцебск. Плантация марихуаны у кватэры Віцебска. Аператыўна-вышуковыя мерапрыемствы спецпраграмы МАК-2016 завяршыліся буйным затрыманнем. Непрацуючы 26-гадовы віцяблянін абсталяваў адзін са сваіх пакояў пад цяпліцу для вырошчвання марихуаны. У гора Ботаніка знойдзена і канфіскавана каля 120 грамаў нявысушанай і няздробленай расліннай масы, якую эксперты вызначылі як марихуану высокай якасці. Гэта буйная партыя. Таксама канфіскаваны 2 вядры з грунтам і рэшткамі раслін, вентылятор, асвятляльная панель з лямпамі, тукі і насенне раслін. Данные мероприятия были проведены в ходе спецпрограммы МАК, которая была начата с 1 июня и продлится до 15 сентября. Гражданин задержан. Проводятся дальнейшие оперативно-розыскные мероприятия по установлению причастности его к сбыту данного наркотического вещества. Гарадскім аддзелам следчага камітэта ўзбуджана крымінальная справа па частцы 1 артыкула 328 Крымінальнага кодекса «Незаконны абарот наркотычных сродкаў, псіхатропных рэчываў і іх прекурсораў». Артыкул прадугледжвае да 5 гадоў пазбаўлення волі. Сёлета у выніку няшчасных выпадкаў на Віцебшчыне загінулі 4 дзяцей. І хоць гэта менш, чым у мінулым годзе, але з надыходам лета колькасць сумных інцыдэнтаў узрастае. Дарожна-транспартнае здарэнне, атручванне лекамі, суіцыды, падзенне з вышыні – асноўныя прычыны трагедый. Толькі ў вадаёмах в обласці летась патанулі 6 непаўналетніх. Дзеці па-ранейшаму гінуць з-за недагляду бацькоў, невыканання правілаў бяспечных паводзін, асабістай неасцярожнасці. Прокуратура Витебской области закликает дорослых быть больше уважливыми и не покидать детей без нагляду. Надо знать, к кому обратиться, надо знать, как оказывать первую помощь, а надо просто знать и воспитывать своих детей, чтобы они понимали, что где-то вообще не стоит появляться. Это на стройках, на опасных объектах, на тех же карьерах, заброшенных каких-то строительных объектах, либо заброшенных зданиях. И это не место для игр. К сожалению, мы это тоже забываем. Второй блок вопросов, который был проанализирован и очень тоже беспокоит, это, конечно же, ухудшение криминогенной ситуации. В принципе, этот вопрос также тесно связан с родительской бесконтрольностью и безнадзорностью. У нас увеличился уровень подростковой преступности, детьми совершено 104 преступления. Но что больше всего настораживает, то, что практически во всех регионах нашей области совершены групповые преступления. И нередко в составе этих групп, когда совершаются кражи, хулиганство, избиения, другие преступления, стоят взрослые. Притом разница очень большая, и 5 лет бывает, и 10, и возникает резонный вопрос. Неужели родители не знают, с кем их чадо проводит время? Групповые злочинства непаўналетних сёлета зарегистрованы во всех районах в области. Большасць правапарушэнняў здзейснена ў горадзе Віцебску. На гэтым тыдні адзначылі дзень нараджэння знакамітага рускага паэта Александра Сергеевича Пушкіна. Менавіта яго называюць заснавальнікам сучаснай рускай літаратурнай мовы. Дарэчы, самы маленькі помнік класіку знаходзіцца ў Віцебску. Па легендзе, паэт некалькі разоў праязджаў праз губернскі горад. Ёсць у Віцебску і Пушкінскі мост, самае рамантычнае месца, дзе жыве каханне і зараджаецца новая сям'я. Маладыя менавіта тут замыкаюць сваё шчасце на замок, а ключык аддаюць віцьбе. Як вядома, Александр Сергеевич больш любіў восень. А вось наш корэспандэнт Вікторыя Целябкова, якая зараз у метэастудыі і гатова расказаць пра надвор'е на наступным тыдні, больш чакала лета, бо збіраецца ў отпуск. Вітаю вас! Сапраўды, лета чакаюць бадай усе, і наступны тыдзень абяцае быць цяплейшым за мінулы. У панядзелак слупкі тэрмометру пакажуць яшчэ плюс 17, а з аўторка тэмпература паветра будзе расці. Да выхадных слупкі падымуцца вышэй за плюс 20. Надвор'е чакаецца пахмурнае. Пачынаючы з серады прагназуюцца дажджы, але ўжо ў суботу з'явіцца сонейка і ападкаў не чакаецца. А пакуль ідзе дождж, самы час хадзіць на выставу.
У малой зале Витебскага центра сучаснага мастацтва заяўлены птушыныя пастаноўкі. Такую назву атрымаў вернісаж, у якім крылатая тэматыка аб'яднала 7 віцебскіх мастакоў розных пакаленняў і стыляў. У жывапісным выглядзе кожны з аўтараў прадставіў свой філасофскі погляд, свае сімвалічныя выразы праз вобразы птушак. У выніку атрымалася вельмі займальная экспазіцыя з 13 непадобнымі адна на адну гісторыямі – паэтычнай, меладраматычнай, казачнай и нават криминальной. Я представил работу, называется «Аривидерчи» или другими словами «Криминальная страсть». Ну, то есть там ворона изображена с жемчугом. Вот такой момент, когда что-то пропадает, мы всегда думаем, где эти вещи подевались, особенно что касается женщин. Они не всегда помнят, где что лежит. Ну, вот ворона напоминает. Но вообще тематика про птиц, она преследовала меня еще с самого детства. Называется «Сны кур». Курицы мечтают о чем? О яркой жизни, о еде. Ну, как бы это скорее больше эксперимент и очередная выходка веселая. Все. Надеюсь, безобидная, никого не заденет. Птица – это такой универсальный символ, очень древний, и может подразумевать все, что угодно. Это может подразумевать и душу, это и свободу, это может подразумевать и природу, и это огромное количество толкований этого персонажа. Арганізатары спадзяюцца, што кожны, хто зазірне ў выставачную залу, атрымае ад птушыных пастановак віцебскіх мастакоў прыемнае ўражанне. Вышыўка ці фотаздымак. У Віцебскім абласным краязнаўчым музеі адкрылася выстава мастацкай вышыўкі «Свет дзяцінства». Удзельніцы клуба «Іголачка» прэзентавалі больш за 40 творчых работ. Карціны выкананы настолькі прафесійна, што іх лёгка можна пераблытаць з фотаздымкамі. Захапілася вышыўкай і наш карэспандэнт Настасья Броўка. Валянціна Тхорова по профессии экономист, а по призванию майстар вышивки. У яе асабістай калекцыі больш за 100 карцін, зробленых з дапамогай ніткі і іголкі. На стварэнне аднаго такога рознакаляровага твора патрэбны доўгія месяцы карпатлівай працы. Карціны Валянціны Тхоровой настолькі дасканалыя, што іх немагчыма адрозніць ад фотаздымка. Просто хочется вышивать и вышивать. Без этого просто, ну вот как это я говорила раньше, что мой девиз «Ни дня без крестика». Понимаете, что ну никак не получается. Если не повышиваешь как-то вот один день не повышиваешь, уже чего-то не хватает. Вот хочется взять иголку, хоть бы один крестик сделать. Больш за ўсё Валянціна любіць вышываць на сваіх карцінах дзяцей. Яна і сваю внучку вучыць правільна маляваць пры дапамозе нітак і іголкі. Я очень люблю Светы бабушки, она меня учит постоянно. Раскрывать нюансы стежка, как правильно стежок там закрыть. На выставе «Свет дзяцінства» свае творы прэзентавалі 14 майстрых з творчага аб'яднання «Іголачка». Іх бухгалтараў, інжынераў і эканамістаў аб'яднала любоў да дзяцей і да вышыўкі. У экспазіцыі больш за 40 арыгінальных карцін, зробленых у тэхніцы «Поўны крыж». Ёсць сярод твораў і адзін незвычайны – вышыўка бісерам. Многие любят вышивать детей, я сама лично вот люблю, они меня умиляют, дети, это цветы нашей жизни. У нас в объединении уже, как говорится, родилось 2 детей, ну, у наших участниц. Вот Юля 2 детей имеет, которые картины сделала, и она сейчас родила 3-го ребенка. То есть эта тема, ну, она всегда актуальная. Оценить прыгожие светлые картины можно у Витебским областным краязнаўчым музеі. Настасья Броўка, Александр Прыстаўка, Навіны, Витебск. 3 дні паставы сустракалі гасцей і удзельнікаў 19-го міжнароднага фестывалю народнай музыкі «Звіняць цымбалы і гармонік». Больш за 200 артыстаў з усіх абласцей Беларусі і Мінска, а таксама творчыя калектывы з Латвіі, Літвы, Эстоніі, Расіі, Украіны і Польшчы, афіцыйнай дэлегацыі з гарадоў-пабрацімаў. Тэатралізаваным пралогам да фестывалю стала легенда пра герб паставаў. У палацы Тызенгаузаў адкрылася новая пастаянная музейная экспазіцыя да 230-годдзя з дня нараджэння графа Канстанціна Тызенгауза і 200-годдзя пастаўскага арніталагічнага музея. Фестываль у паставах – гэта яшчэ і спартыўныя спаборніцтвы на гарадскім стадыёне, фотавыставы і выставы жывапісу, прэзентацыі кніг. Горад майстроў і сельскія падвор'і з усіх куткоў пастаўскага краю. Традыцыйны конкурс калектываў асобных выканаўцаў на народных інструментах. Запіс мерапрыемстваў фестывалю можна будзе ўбачыць на тэлеканале «Віцебск».
Будынкі па вуліцы Шагала ў Віцебску упрыгожаць эскізы работ Малевіча. Мастакі-валанцёры пачалі афармляць фасад дома насупраць будучага музея гісторыі Віцебскага народнага мастацкага вучылішча. Усяго плануецца зрабіць 5 кампазіцый. Працы Марка Шагала і іншых знакамітых віцебскіх мастакоў таксама можна будзе ўбачыць на сценах дамоў. З'явяцца графіці на фасадах трансфарматарных будак і гаражоў. У творчай камандзе працуюць мастакі з Віцебска і Санкт-Петербурга. Весь этот район, а именно вот этот кусок, переименованный улицу Марка Шагала, кусок улицы Правды, он уже сегодня становится частью музейной экспозиции. Здесь предусмотрено и реплики из картин Марка Шагала, и реплики из Казимира Малевича и Ивановиса. Причем есть некая такая идея, что одни фасады с одной стороны с улицы Ленина это будет Малевич, а с улицы Калинина это будут эскизы по Марку Шагалу. Мы сегодня будем переносить рисунок Малевича на стену с помощью карандаша. То есть сегодня такая работа самая основная. Нам главное перенести все конкретно, и не ошибиться в размерах, в композиции. А завтра мы уже начнем все в цвете делать. Арт-каманда графітістаў Street Skills ужо намалявала партрэт Казіміра Малевіча на адным з гаражоў ля будынка будучага музея. Юныя марафонцы. У спецыяльных калясках дзеці з цэрэбральным паралічам займаюцца бегам разам з бацькамі. Крылы анёлаў адзіная ў Віцебску спартыўная каманда, у якой удзельнічаюць як фізічна здаровыя аматары бегу, так і дзеці з інваліднасцю. Дабрачынныя марафоны праходзяць кожны тыдзень у зоне адпачынку на рацэ Віцьба. Сям'я Абрамовічу займаецца бегам ужо паўгода. Спачатку было вельмі цяжка. Калі прабеглі першыя 500 метраў, здавалася, адолелі сур'ёзную марафонскую дыстанцыю. Зараз, разам з маленькім Ванем, яны з лёгкасцю прабягаюць 5 кіламетраў. Заряд энергии, бодрости, оптимизма после тренировок. Потому что мы с детьми постоянно дома, все время видим, в общем-то, одна картинка все время перед глазами. И общение, плюс движение, спорт, все очень-очень и для детей, и для родителей. На старт дабрачынных марафонаў выходзяць дзесяткі здаровых людзей. Разам з імі бегаюць і дзеці з дыягназам ДЦП. 3 разы на тыдзень яны збіраюцца ў пойме ракі Віцьбы. Мы, как спортсмены, тренируемся, а у детей происходит в этот момент реабилитация. То есть у них меньше спазмов, всяких зажимов, приступов эпилепсий. Короче, и нам польза, и они выздоравливают. Сустрэчны вецер, вібрацыя, паскарэнне, тармажэнне і станоўчыя эмоцыі. Для дзяцей з ДЦП бег у калясцы – гэта рэабілітацыя. Да таго ж займацца спортом разом с бацькамі просто приемно. Кристина узнала, что физкультурой занимается не только она, но и ее мама и другие взрослые. Очень ее радовало, что умеют родители других деток и ее делать растяжку, бегать на большие расстояния. Мне очень нравится бегать с мамой. Когда она бежит, я кричу быстрее, а когда она занимается, я смотрю пляжный футбол. Долучыцца да марафону можа кожны, і аматар, і прафесіянал. Паўдзельнічаць у такім забегу значыць аказаць падтрымку асаблівым дзецям. Настасья Броўка, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. На гэтым тыдні 60-гадовы юбілей святкуе легендарны беларускі спартсмен Ігар Каныгін. Гэта чалавек з унікальнай біяграфіяй. Ён пачаў займацца грэка-рымскай барацьбой у 12 гадоў пад кіраўніцтвам Уладзіміра Ізапольскага. За 9 гадоў трэніровак юны спартсмен дарос да зборнай каманды СССР. Пасля гэтага на працягу цэлага дзесяцігоддзя Ігар Каныгін з'яўляўся мацнейшым спартсменам у свеце ў сваёй вагавой катэгорыі. У яго паслужным спісе 4 залатыя медалі чэмпіянату Еўропы. Двойчы барэц выйграваў планетарныя форумы. На Алімпійскіх гульнях 1980 года ў Маскве Ігар Каныгін заваяваў сярэбраны медаль. Пасля завяршэння кар'еры Ігар Уладзімірович працягвае перадаваць свой вопыт падрастаючаму пакаленню барцоў. Самое яркое – это первые победы, все остальное за повторение. И даже серебряная медаль Олимпийских игр – это уже… Это, честно говоря, радости не было. Почему? Потому что на тот период мы были настроены только на первое место. В общем-то, в бытность Советского Союза даже как-то и не думали по-другому.
Хотелось бы, чтобы Витебская земля увидела много олимпийцев. Хотелось бы, чтобы медаль олимпийская была, неважно какого, первое, второе, третье. Сейчас немножко по-другому мы уже смотрим на эти выступления. Зараз Ігор Каныгін узначальвае Віцебскі абласны цэнтр алімпійскага рэзерву па адзінаборствах. Гэтым жыве і дыхае і вельмі перажывае за тое, каб яго падапечныя дастойна прадстаўлялі нашу краіну на сусветных і еўрапейскіх стартах. Прафесійны і аматарскі футбол, Алімпійскія дні моладзі Беларусі, турнір па шашках. Спартсмены Віцебшчыны на гэтым тыдні раз'едуцца па розных гарадах краіны, дзе паспрабуюць свае сілы ў розных відах спартыўных баталій. Мой калега Віктор Праліш вывучаў спартыўны каляндар. Вітаю цябе, Віктор. Дзе на гэты раз разгорнуцца спартыўныя падзеі? Прывітанне, Юля. Лето сезон адпачынку, аднак не для аматару здаровага ладу жыцця. Спаборніцтвы выходзяць на адкрытыя пляцоўкі. Дарэчы, адно з маштабных мерапрыемстваў сёння фінішуе пад Полацкам. Там на працягу 4 дзён праходзіў водналыжны турнір «Мемарыял Мікалая Гінова 2016». Для кагосьці ў гэтай хвіліны там праходзяць апошнія старты, а я раскажу, дзе і каму прыйдзецца фінішаваць на будучым тыдні. Балельшчыкі футбольнага клубу «Віцебск» хоць і сочаць за гульнямі чэмпіянату Еўропы, але з нецярпеннем чакаюць 15 чэрвеня. На домашнім полі падапечныя Сергея Ясінскага прымуць сапернікаў Мікашевіцкі «Граніт». У турнірнай табліцы каманды размяшчаюцца наступным чынам: «Віцебск» на 6-м месцы, а Мікашевічы на 12-м. Між іншым, аматарам футболу ў гэты дзень прыйдзецца зрабіць нялёгкі выбар. Таксама ў сераду новаполацкі «Нафтан» памеряецца сіламі на выязным паядынку з «Дынама Брэст». Акрамя таго, футбольныя баталіі разгорнуцца і сярод непрафесіяналаў. 14 і 18 чэрвеня пройдзе 5-й тур чэмпіянату Віцебскай гарадской аматарскай лігі. Багаты тыдзень будзе і на выязныя гульні, асабліва адметнасць 3-го тыдня лета ў спартыўным календары Алімпійскія дні моладзі Беларусі. 13-го Орша прыме першынство па веласпорце, 14-го у хуткасці паспаборнічаюць велакрасмены на мінскіх пляцоўках. А 16-18 чэрвеня Алімпійскія дні моладзі пройдуць у Гродні. Туды ж рушыце нашы землякі пазмагацца за перамогу ў легкаатлетычных відах спорту. Будзе горача на водных прасторах. На Меншыне ў Заслаўі пройдзе першынство па байдарках і каноэ. Адным словам, трымаць кулакі ёсць за каго. Аднак, вяртаючыся са спартыўнай геаграфіі зноў у Віцебск, не магу не абмінуць яшчэ адну падзею. Спартыўна яе назваць цяжка, але з футболам яна звязана. Спаборніцтвы па бамперболе набіраюць у Віцебску папулярнасць. Юля, ці чула ты што пра гэта? Гэта гульня, дзе спартсмены апранаюць нешта на кшталт скафандраў і спрабуюць адправіць мяч у вароты. З такім вясёлым відовішчам на гэтым тыдні пазнаёміўся наш калега Артур Смалякоў і нават прымерыў незвычайную спартыўную форму. Ганяць мяч у мячах. Бампербол придумали двое норвежцаў 5 гадоў таму. Арганізавалі матч, схадзілі на тэлешоу, і папулярнасць новага віду спорту стала хутка расці. Выглядае гэта незвычайна. Людзі ў шарах гуляюць у нешта падобнае на футбол і штурхаюць саперніка ў рэгбійным стылі. Здаецца, я знайшоў від спорта, які мне падыходзіць. Спартсмены называюць гэтую гульню вайной калабкоў. 2 таймы, 2 каманды, лік вядуць у галах. Толькі жоўтых і чырвоных картак тут няма. Паўгадзіны гульні ў спартыўнай форме з поліуретану, як сапраўдны футбольны матч, толькі траўмы выключаны. Шар, падушка бяспекі, якая закрывае ўсё цела экстрэмала, і пры сутыкненні ён будзе ў паветранай капсуле. Такая сфера вытрымлівае падзенне чалавека, які важыць 100 кілаграмаў, а падаць падчас матчу прыйдзецца часта. Шар состоит из 6 сфер, которые надежно защищают человека внутри, тем самым амортизируют удар при падении. Человек может исполнять какие-то трюки, может падать, врезаться, правилами это не запрещено. Еще отличие от стандартного европейского футбола — это то, что мяч в начале игры после каждого забитого гола находится в центре поля, игроки находятся у своих ворот, по свистку они сбегаются, начинают бороться за мяч. Бампербол с данным типом шаров могут сыграть дети от 14 лет. Вес игрока должен быть больше, чем 45 килограмм, и рост больше, чем 150 сантиметров. Спачатку футбол у мячах быў выключна святочнай забавай, аднак з кожным днём колькасць аматараў бампербола ў Віцебску ўзрастае. Гэтым летам у іх уласная еўра. Чэмпіянат па незвычайным відзе спорту Віцебску бачыць напрыканцы чэрвеня. Мы с друзьями много раз играем в бампербол. Мы собираем команду и очень хотим победить на будущем турнире. Бампербол мне очень нравится как вид спорта.
Также эмоции я получаю невероятные. Тут много экстрима и очень много позитива. Из шара ты вылазишь более похудевший, килограмм 2 точно можно потерять за полчаса игры, потому что ты вылазишь мокрый, уставший, счастливый, довольный и полный сил. Важыць такі бампер ад 7 до 12 кілаграмаў, таму гульня звычайна доўжыцца каля 10 хвілін. Перамагае той, хто часцей накіроўваў мяч у вароты саперніка. Але нават калі гол забіць не атрымалася, незабыўныя адчуванні застануцца надоўга. Артур Смолякоў, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. Бампербол сапраўды незвычайны від на аматараў. У кожнага свой спорт, свой еўра. Напрыканцы чэрвеня будзем балець за нашых бампербалістаў, а ў інфармацыйнай праграме «7 дзён» убачымся ў наступную нядзелю на тэлеканале «Віцебск».